Няма, а ёсць адно прытворства і вымучаны след сваіх надзей, і пахвальба за мілаванне з форсам, і вечны енк пакутлівых падзей. Няма ў нас будучыні, бо яе ў нас столькі раз хлуснёю палівалі. Бяздумна суайчыннікі мае глядзелі, як злачынцы піравалі. Няма і веры, гэта ўсё хлусня, ёсць толькі рот і ненасытны шлунак. Пра будучыню людзі ўжо не сняць, і дзе ён, нашай думкі, накірунак? І думка тонкая, нібы абрывак ніткі, і мара коўзкая, няўлоўная, як цень. Ты абяссілены ці зноў у справе прыткі, шчаслівы дзень ці нешчаслівы дзень? А я сцвярджаю так: паэзія ў нас ёсць. Яна ў дзіцячым шчабятанні зранку, калі з душы тваёй адхлыне злосць, ты здзівішся далёкаю заранкай і шэлестам ліствы па-веснавому свежым, і свежасцю Максімова вянка. Усё табе спрадвеку тут належа, да працы добрай цягнецца рука, і зразумелымі стануць сны, жаданні, каханні маладых і сэрцаў перастук. І верыш ты, што нашы спадзяванні, як зерні жыта, хутка прарастуць. Зязюля пачала адлік жыцця нам строга, а ў лесе зноў пайшлі баравікі, як спіны разагнём, паразумнеем трохі, і злыдні не саб'юць з народнае дарогі, то нашай Беларусі жыць і жыць вякі. То есть как бы на пессимистичной ноте как бы начали, И поэзии сразу нема. было уже вообще. А на оптимистичной.